наше прозвище Дзяменнік, моё бацькоўскае прозвище, пайшло з 1812 года ад французаў. І там так напісана: ні ад Дзем'яна, ні ад Дзямянкова, ні ад кога, а прыстаўка «Д» і з вялікай літары «Мені». «Д» – «Мені» – французскае прозвішча. Ну, а ўжо беларусы з цягам часу яшчэ і «К» дабавілі, бо «Васюк», «Пасюк», «Дзяменнік» і получылася «Дзе-мені-к». Вось як атрымалася. Так што недзе на у шостым ці ў сёмым калене французская кроў будзем лічыць цячы. Бацька гэту хатку збіраў па аднаму бервяну. Ён быў музыкант, скрыпач, самавучка, выдатны. І шавец, кравец. Кажухі умеў вельмі добра шыць. Усё, што возьме, і мама краўчыха была. Так яны сышліся дваіх. І як бацьку застрэлілі немцы, то мы з мамай засталіся жыць у гэтай, у гэтым пакойчыку маленькім і кухенька. Гэтая палавіна хаты была ў нас не кончаная зусім. Ад прыроды я люблю беларускую мову. Ад прыроды. У мяне мама, бабуля, ну ўсе сваякі мае, усе сельчане нашы размаўлялі на беларускай мове. Кончыла я 7 класаў шчэпіцкай беларускай 7-гадовай школы. Школа была польскамоўнай. Яе пабудавалі ў 36 годзе. І вось з той пары мы вучымся. Усе прадметы на беларускай мове ў нас. І тут у 8 клас трэба ісці. Пахадзіла я 2 тыдні, і мае дваюрадныя брацік і сястрычка хадзілі. А я кідаю школу праз 2 тыдні і не іду. Мама і бабуля: «Та што ж будзе, ты ж маленькая, пайду на работу ў калгас». «Ты ж маленькая, ты не дасірады, у цябе сілы нема, ідзі, Славік вучыцца будзе, Тамарка будзе вучыцца, а ты сіротка, ды без навукі, ідзі вучыся». Я 3 дні сядзела дома, на 4 пашла. Чаму я кінула? Бо фізіка на рускай, хімія на рускай, матэматыка на рускай. Я пока у галаве перавярну, пералажу на беларускую мову, што гэта лічнік і назоўнік, а я ўжо упустіла тое, пра што настаўнік расказвае, бо я перакладаю ў сваёй галаве. Ну, але потым праз паўгода прывыкла, ды скончыла. Але склалася так, што ў школе патрэбна быў настаўнік рускай мовы. І я паступіла на другую спецыяльнасць, факультэт рускай мовы і літаратуры. Я яшчэ была дырэктарам 8-гадовай школы, і мяне паслалі на курсы ў Мінск. І са мной у комнаце ўжо павінны былі жыць дырэктары 8-гадовых школ, ну, як мы кажам, паляшукі. І вось яны па-свойму размаўляюць, я па-свойму. І адна мне гаворыць: «Марія, што ты так прыдзерживаешся норм літературнага языка?» Кажу: «Я зусім не прыдзерживаю, не прытрымліваюся, у нас усе гавораць». «Дзе ў вас? У вашай сям'і? Ці наогул у сяле ў вас?» Кажу: «У нас у сяле так размаўляюць усе». «Ой, не можа быць», кажу, «паехалі ў госці, паслухаеш, як размаўляюць». Можа, я не ў сваё пытанне лезу, але каб наш дарагі паважаны Лукашэнка 2 тыдні загаварыў на беларускай мове, усё змянілася, пераклалася б на беларускую так, як на Украіне. Усе народнай украінскай мове. Так было б і ў нас. Што ж гэта за дзяржава, калі
У ёй размаўляюць на мове суседняй краіны. Калі прападае мова, прападае і нацыя. Я баюся гэтага.